Вы слухаеце Трансусветнае радыё. У эфіры праграма «Урокі гісторыі». Запрашаем у падарожжа падзей, асоб і фактаў. Вучыцеся разам з намі. Добрый дзень, сябры. Перад мікрафонам Сяржук Брышцель і кандыдат гістарычных навук Андрусь Унучак. Сёння мы пагаворым пра старажытны горад Бярэсце. Прывітанне, Андрусь. Прывітанне, Сяржук. Прывітанне, шаноўныя слухачы. Калі ласка, распавядзіце пра горад, якога няма. Сапраўды, вы пытанне задалі такое драматычнае, яно непростае расказаць пра горад, якога няма, але разам з тым мы маем справу з даўняй гісторыяй Бярэсце, якая адкрылася археолагам у другой палове 20 стагоддзя. Падчас раскопак былі знойдзены велізарны пласт паселішчаў. Пласт, які паказвае колькасць вуліцаў, вышыню дамоў, як выглядалі старажытныя будынкі і гэтак далей. І гэта было на тэрыторыі, якая ўваходзіць у склад сённяшняй берасцейскай крэпасці. І мы павінны адзначыць, што вось усё старадаўняе Бярэсце, яно знаходзіцца менавіта там. Там былі вельмі вялікія і добрыя гістарычныя традыцыі, архітэктурныя традыцыі, але на сённяшні момант яны былі страчаныя. Яны страчаныя, таму што ў 19 стагоддзі ўлады расійскай імперіі вырашылі, што для абароны патрэбны больш вайсковыя крэпасці, чым культурныя каштоўнасці. Як выглядала старажытная забудова горада? Дзякуючы сапраўды археалагічным раскопкам мы сёння можам сказаць дакладна. Мы можам сказаць, што ў 11-12 стагоддзях яна выглядала наступным чынам. Гэта быў дзядзінец, на ўзвышшы стаяў замак, які быў абнесены частаколам. Унізе былі пасады. Пасады яны складаліся з драўляных забудоваў і мошчаных вуліцаў. Таксама былі невялікія гаспадарчыя забудовы і што горад быў параўнальна невялікі. Да 1000 жыхароў. Гэта калі казаць пра самую старажытнасць. А ўжо ў часы Вялікага княства Літоўскага было шмат мураваных будынкаў, было больш чым 20 вуліцаў, былі самыя розныя цэнтры, і галоўным цэнтрам была рынкавая плошча і, канешне, знакаміты Берасцейскі замак. Там, дарэчы, знаходзілася знакамітая берасцейская друкарня Мікалая Радзівіла-Чорнага. Было шмат цэркваў, касцёлаў, было некалькі духоўных навучальных устаноў, і у тым ліку царква Святого Мікалая, дзе была заключана знакамітая берасцейская унія, а таксама берасцейскі каленскі збор, заснаваны Мікалаем Радзівілам-Чорным. Што мы ведаем пра галоўныя славутасці Бярэсця? На сённяшні момант можам сказаць так, што у 16 стагоддзі адбываўся росквіт. Росквіт адбываўся дзякуючы Мікалаю Радзівілу-Чорнаму. Ён засноўвае друкарню, першую друкарню на тэрыторыі сучаснай Беларусі у сваім замку. Ён быў кашталяном берасцейскім. Запрашае найлепшых майстроў. Што тут выдаецца ў гэтай друкарні? Знакамітая берасцейская біблія, берасцейскі катэхізіс, берасцейскі канцыянал і вялікая колькасць літаратуры, якая адлюстроўвае хрысціянскі светапогляд. Гэта берасцейскі збор. Гэта берасцейскія цэрквы, як праваслаўныя, царква Святого Мікалая, так і каталіцкія. Берасцейскі калегіум езуіцкі. Гэта рынкавая плошча і забудова вакол рынкавай плошчы. Сапраўды, гісторыя Бярэсця, яна надзвычай багатая. Пра кожны з гэтых будынкаў можам доўга гаварыць, але самы важны момант гэта тое, што іх пакінуў на сваёй гравюры Дальберг, такі мастак, і сёння мы можам нават пабачыць, як яны выглядалі. Распавядзіце пра розныя варыянты назваў горада. Горад на сённяшні момант мы бачым, што называецца Брэст. У часы Вялікага княства Літоўскага гэта Бярэсце ці Берасце. Увогуле, у беларускай мове найбольш так характэрна прынята назва Берасце. У часы расійскай імперіі гэта быў Брэст-Літоўск ці Брэст-Літоўскі. У часы Польшчы гэта Бжэсць Літэўскі ці Бжэсць над Бугем з 1929 года. У адносінах да нашай дзяржаўнасці і да нашай моўнай традыцыі больш такая назва ўласцівая
Берасце сучаснае, старажытнае Бярэсце, а назва Брэст яна характэрная для больш такіх моваў нашых суседзяў. У першую чаргу гэта мовы польскай Бжэсць і мовы рускай Брэст. Таму вось шмат назваў, але усе яны абазначаюць адно паселішча. Наколькі я памятаю, яшчэ ёсць габрэйскі варыянт. Габрэйскі варыянт ёсць так. Андрусь, калі духоўны, палітычны і культурны цэнтр ператварыўся ў павятовы гарадок расійскай імперыі? У 1795 годзе паводле трэцяга падзелу Рэчы Паспалітай Берасце было далучана да расійскай імперіі. У расійскай імперіі была зусім іншая адміністрацыйная структура, чым у Рэчы Паспалітай. Калі ў Рэчы Паспалітай тут было ваяводства, цэнтр ваяводства і ў міжваеннай Польшчы, то ў расійскай імперіі гэта быў павет гарадзенскай губерніі. І вось гэта губерня гарадзенская, яна ахоплівала даволі вялікую тэрыторыю. У часы расійскай імперіі статус Берасця быў значна ніжэйшы, чым у папярэдні і ў далейшым перыядзе. Гэта быў толькі павятовы цэнтр. Для мяне гэта вельмі важнае пытанне. Адкажыце, чаму трэба вяртаць гісторыю старажытных гарадоў у ментальную прастору беларусаў? Мы павінны адзначыць, што ёсць дзве вялікія рэчы, якія павінны разумець кожны чалавек, які належны да нашай краіны. Гэта тое, што ў нас ёсць уласная гісторыя, і яна не проста дзесьці там далёка, а яна блізка, там, дзе мы жывём. Таму у першую чаргу гісторыю старажытнага Берасця мы павінны вяртаць дзеля берасцейцаў, каб берасцейцы ганарыліся гісторыяй свайго гораду. Тым больш, што яна, велічная, яна драматычная, трагічная, але разам з тым ёсць вельмі шмат славутых узлётаў берасцейскай гісторыі. А па-другое, мы павінны вяртаць, каб узбагаціць нашу агульнанацыянальную гісторыю, таму што без гісторыі старажытнага Берасця гісторыя Беларусі бедная. Такі прыклад, у 17 стагоддзі на тэрыторыю старажытнага Берасця быў манетны двор, які біў вось гэтыя барацінкі, такія шэлегі. І праз нейкі час яны вельмі моцна абясцэніліся. І вось ёсць урок гісторыі. У чым? Што калі няма сапраўднай каштоўнасці, то нават калі ў цябе ёсць шмат манет, яны вельмі хутка ператворацца ў нішто, яны абясцэняцца. Таму трэба збіраць па крупіцах каштоўныя рэчы. Берасце 16 стагоддзя палітычны, інтэлектуальны і духоўны цэнтр. Гэты заходнееўрапейскі горад з багатымі традыцыямі і патэнцыялам меў шырокія міжнародныя эканамічныя і культурныя кантакты. На жаль, лёс тысячагадовага горада трагічны. Нягледзячы на гэта, мы павінны вывучаць яго гісторыю і берагчы пра яго ўспаміны. Адзін з якіх слаўны. Першы рэгіён і ў той час шмат у чым быў першым. Дзякую, што далучыліся да нашага праекту. Калі ў вас ёсць пытанні, пішыце, калі ласка, на адрас Трансусветнае радыё, урокі гісторыі. Паштовая скрынка 45, індекс 22 40 20, горад Брэст 20, Беларусь. Пакідаю для сувязі электронную пошту rmtwr.by@gmail.com. Шукайце нас на сайце twr.fm. До новых сустрэч!